Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, но гэта у нас не вельмі звычайны стрым, гэта наш сумесны стрым, які мы ладзім з нашымі партнёрамі, з беларускім пэнам, і з нагоды вот такі ладзім спецпраект у прынцыпе для прэміі Гідройца. Чаму? Таму што нас будзе такі цыкл эфіраў з лаўрэатамі, з тымі, хто трапіў у кароткі спіс прэміі Гідройца за 24 год. І адкрываем мы гэты наш спецпраект з сустрэчай, з размовай з публіцыстам, літаратарам, вялікім майстрам вялікай ложы Беларусі, аўтарам кнігі «Занзібар. Сталенне маладой душы» Сергеем Дубаўцом. Добрый день, спадар Сергей. Добрый день. Спадар Сергей, давайте, паколькі ўсё ж такі, вот шчыра вам скажу, мне вельмі цікава было б з вами паговорыць на розныя там палітычныя, паліталагічныя, геапалітычныя, масонскія тэмы, но але паколькі гэта спецпраект, то пачне, мы, можа быць, паговорым про гэта ўсё, але пачнем мы ўсё ж такі з літаратуры, з прэміі Гідройца, а дакладней з вашай кнігі. Прэмія прэміяй, але тут же ж самая галоўная кніга. Як вы самі успрымаеце гэтую сваю кнігу? Што вы пра яе можете расказаць? Я чытаў, адмыслова рыхтаваўся, і я ведаю, што гэта такая, ну, у пэўным сэнсе біяграфія, аўтабіяграфія ваша, але пишут, что не зусім аўтабіяграфія, а нейкі такі дзесьці і нон-фікшн, і яшчэ нейкая там трасца. Для вас гэта што? Все, что было сказано, все там есть. В принципе, это ж выбудовывается такая схема, что кожны чалавек, ён пэўным чынам выбудоўвае сваё жыццё. І вот ёсць лёс, які яму наканаваны, а ёсць яго ўласная творчасць, жыццё. І у кагосьці болей, у кагосьці меней, у мяне так атрымалася, што болей. І вот што ўласна, якім я гэтае жыццё сваё прыдумаў, і якім яно оказывается, я просто зрабіў такі агляд гэтага і в прынцыпе пастараўся гэта зрабіць максімальна шчыра. Там насамрэч нон-фікшена практычна няма, можа быць 0,5%, а ў цэлым это все правда. Все-таки мемуары. Вот я читаю: «Занзібар. Скрупулёзны ўспамін пра пошукі сябе, пра тое, як мы становімся тымі, кім становімся». Вы зараз вось таксама ужылі слова «лёс», «наканавана». А гэта сапраўды было наканавана, гэта сапраўды не праца, ну как бы такі не выбор, а вот лёс, что ваш, ну, да прыкладу, ваш прыход да беларушчыны. Вот про гэта і кніга, уласна. Што гэта было? Мы ж не можам прагназаваць, неяк уплываць на свой лёс, на такі, якім ён быў задуманы пры нараджэнні. А вот далей ужо чыста наша ўласная творчасць. Калі мы ад яе адхіляемся, мы ідзем па звычайнай нейкай лінейцы, там вучоба, праца. І так можа там два чалавекі за станком стаяць з абсалютна аднолькавымі жыццямі. А можа быць, людзі разыходзяцца ў абсалютна розныя бакі у сілу таго, што яны прыдумляюць неяк па-іншаму гэта ўсё. Ну, таму вот гэта мяне цікавіла. Я думаю, што будзе не тое, што працяг этой кніжкі, а
пэўным сэнсе і мемуарным сэнсе будзе працяг, а як вот это будзе выбудоўвацца, яшчэ не ведаю пакуль што. Я вярнуся крышачку да пачатку нашай размовы і да вот этой менавіта асноўнай назвы Занзібар. Вот чалавек піша пра сваё жыццё у бабулі на вёсцы беларускай, там свае там мінскія тусоўкі, сустрэчы, сталенне, беларушчыну, а называецца ўсё Занзібар. Якім чынам? Ну, там трошки гэта тлумачыцца, таму што вот гэтую частку свайго жыцця, я чаму і кажу Занзібар, што дзяцінства далёкае як Занзібар, толькі одно ў часе, другое ў прасторы. А я адчуў гэта ўсё і адчуў жаданне пра гэта ўсё напісаць менавіта на Занзібар. Такая сітуацыя, таму што вельмі шмат таго, што я зведаў там у дзяцінстве, напрыклад, у нас у Беларусі ўжо даўно немагчыма, а там я з такім сутыкаўся. Это чалавечыя праявы, дачыненні людзей, нават стыль жыцця. Там это сёння абсалютная рэальнасць. Я пра вось гэты выбар шляху ўсё ж такі і наканаванасць я хацеў бы, ну вот каб вы больш паразважалі, ну ці можа быць да старонак свайго жыцця і сваёй кнігі таксама звярнуліся. Ну здаецца, вот жыве чалавека, якую ролю адыгрывае адна сустрэча? Вось вы узгадваеце сваю сустрэчу з малым, як тут правильно сказаць, венцуком-вячоркам. Наколькі ўсё ж такі нейкія такія нязначныя, здавалася б, моманты, ведаеце, як там нейкая там пярынка лягла на спіну вярблюду і вот ўсё паламала ці ўсё змяніла. Наколькі вы ўсё ж такі вот гэты момант разглядаеце, якое ён у вашым жыцці меў значэнне? Ну, безумоўна, вызначальна. Таму што з гэтага, уласна, пачыналася мая нейкая там актыўнасць у грамадскім пляне, гэта і пачыналася нейкая грамадская актыўнасць у тым ліку, бо ў гэтай тусоўцы вельмі разнапланавай. Мы разам там гралі музыку, учынялі джем-сэшаны, і шмат усяго было рознага, і разам неяк мы так выпалі і да беларушчыны. Вот такая была гісторыя, і я не ведаю, напэўна, ніхто на гэта не ўплываў. Мы пазнаёміліся у Літве і разважалі якраз на тым ліку на ландшафтныя тэмы, в сэнсе на людскі ландшафт, на то, што вот, чаму літоўцы гавораць міжсобку па-літоўску, а беларусы міжсобку не гавораць па-беларуску. У нас жа таксама ёсць мова, ёсць культура, ёсць гісторыя, а мы нічога гэта не ведаем і не гаворым. І мы пачалі цікавіцца гэтым усім. Ну, ўсё это рабілася разам. І таму яно неяк і баржджэй пайшло, відаць. Ну, а далей уже там описывается, что было далей. Далей уже был выход на беларушчыну не советскую, якая была у БССР фактично забаронена. А гэта значило уже пераход тым ліку на нейкую антисоветскую ці несоветскую позицию по жыцці, по ацэнцы ўсяго, што адбываецца. Ну, адным словом, это было знаходжанне сябе.
Хоць акрамя Венцука, конечно, были і іншыя фактары. У меня была бабуля, про якую я пишу, вясковая, непісьменная жанчына, але гаварыць она умела толькі по-беларуску. І деда не было, дед загінуў на вайне. Ну, і яна гадавала 8 дзяцей адна пасля вайны, малых, у ліку майго бацьку. Я думаю, что чисто вот на ўзроўні нейкай генетыкі мне вельмі шмат ад яе дасталося. Вось вы, дарэчы, калі узгадывалі гэтую сваю я не ведаю навуку сумесную з бабуляй, вы пішаце, што вы вучылі яе пісаць, а яна вучыла вас беларускасці ці беларушчыне. Вы, праўда, яе пісаць так і не навучылі, зато яна вас все ж таки навучыла гэтай беларушчыне. Это правда. Як яно выглядала, вот як яно перадавалася, чаму не было вось гэтага ай бабка, ну бабуля, ну адстань ты ад мяне вот з гэтымі там не ведаю там традыцыямі там ці павучаннямі там ці нейкімі там этими вот народнымі ўсімі гэтымі справамі, что ты ведаеш там непісьменная, вот адкуль было взялося гэта прага паслухаць, упітаць у сябе? Ад стылю, я думаю, что гэта было не выглядала ніколі як навука, было абсолютно нязмушана, і нават нейкія навучальныя сентэнсы, так бы мовіць, яны перадаваліся так, что я их просто не заўважаў. Гэта ўжо пасля я все асэнсоўваў, абдумваў і прыходзіў да высновы, что гэта самы правільны шлях. В принципе, вот выхаванне оно такое і мусіць быць, калі ты глядзіш, не завучваеш нешта ні ў якім разе. Тут абсолютно все выключено, вся методычнасць і так далее. Это все вельмі близко до прыроды. Калі неяк жа учаць там буслы сваіх буслянях, правильно, перадаюць ім нейкія навыкі, ну, вот, дух нейкі перадаюць, сілу, пэўнасць, мэтанакіраванасць, і тады тыя ўжо паляцелі малыя. Вот штосьці тут такое было. Цытата: «Сама Беларусь нарадзілася для нас з кніг, і як яна цяпер разраслася і ўразнастаілася, якой неабдымнаю стала. А гэта ўсё зрабілі мы ўсе разам. Хоць, па праўдзе, што мы такога зрабілі? Просто вярнуліся да саміх сябе, вярнулі парадак рэчаў у тое рэчышча, якое было ад пачатку дзён. Было, пакуль нехта не вырашыў павярнуць нашу раку назад, то бок у нікуды». Вы вот ізноўку гэта наканаванасць і гаворыце і пра тое, што вось да гэтай беларушчыны, Беларусі, беларускасці прыйшлі тыя, хто да яе і мусіў прыйсці. Ну вот каму быццам бы ну нехта там некая высокая воля, там не ведаю там Бога, там ці я не ведаю лёсу ці чаго прывяло іх туды. А вы ніколі не задаваліся такой думкай, ці можа крыўдай, можа не было такое, а чаму так мала было тых, хто мусіў прыйсці, каго прывяло гэта нешта там такое высокае ці незразумелае? Рэч у тым, што вяло абсалютна ўсіх. Але не трэба забываць, што па дарозе было вялікая колькасць перашкодаў, грувасткасцяў, нагрувашчанасці гэтых прынятасцяў гарадскіх. Людзі ехалі ў горад, у асноўным беларусы, пасля вайны і кідалі беларушчыну, сваю мову, сваю культуру ў вёсцы, бо пераходзілі на гарадскі нейкі кшталт, і трэба было адмаўляцца ад мовы, ад песень, ад усяго гэта і быць гарадскім, не выглядаць калхознікамі там ці не... Нават калі ты вяртаешся ў сваю родную вёску там на якія-небудзь дзяды пасвяткаваць.
Ну, калі вярталіся, то большасць все ж таки адпавядала таму асяроддзю, якое вярталася у вясковым. А былі і такія, хто не вяртаўся ўжо в сэнсе душой, там, сэрцам, мовай. Все рабілі кар'еры, это пасля вайны было пустыя гарады, і трэба было запаўняць там всякие пасады. Ну, а як ён пойдзе запаўняць і будзе калхознай мовай размаўляць? Ну, што это такое? Это ж неправильно. Ну так, запаўняй, пайсці і запаўняць, ён, канешне, павінен, мусіў ісці і запаўняць вот на этом, на чыстым языку. Але вы ўзгадваеце і гісторыю свайго бацькі, які нават прыязджаючы на вёску, у адрозненні ад іншых, не пераходзіў ізноўку на родную мову. Ну, это был такі чалавек, што тут скажаш. Ён ужо меў нейкую пасаду ў Менску. Прычым пры міліцэйскім ведомстве яму неяк это ўсё трэба было хутчэй пазбаўляцца. Інакш бы яго не зразумелі, і ён пасады бы не меў. Это факт. А з іншага боку, скажем, моя маці, яна рускамоўная была, а ўжо где-то в 90-е гады она цалкам дома перайшла на беларускую мову. Это таксама своеасаблівы паказчык. Так что люди розныя, просто не трэба забываць, что было нас мало, тому что заміналі таму, каб нас было шмат. Не было ніводнай беларускай школы ў Менску пры Машэраве. Ніводнай. У 80-е гады таксама не было ніводнай. Якраз ужо, по-моему, мы і стваралі там першую школу, першы садок. Уже калі была беларуская майстроўня, якраз это з грамадскай ініцыятывы ішло, там пайшла перастройка і незалежнасці, конечно, это все на нейкі час стало на сваё месца і было супер. Ну, пасля прыйшоў чарговы таварыш да ўлады, і все это, конечно, было закрыто. Дарэчы, а праўда, што вось у тыя часы, нават там, я не ведаю, там 70-е, 80-е, беларускія нацыяналісты, марачы пра адраджэнне, пра вяртанне мовы, пра вось гэтыя как бы традыцыі, ну, как беларусізацыю Беларусі, то бок яны гэтага хацелі, але ніколі не марылі пра незалежную менавіта Беларусь і не гаварылі пра яе. А яны хацелі беларускай Беларусі, але ў межах БССР. Ну, калі казаць пра тых, каго называем нацыяналістамі, то яны, безумоўна, хацелі незалежнасці. Просто это было, бачылася так далёка, што слаба сабе ўяўлялася. Ва ўмовах БССР узорнай Савецкай Рэспублікі, якая, казаў Хрушчоў, будзе першая жыць пры камунізме, таму што адмовілася ад беларускай мовы. Вот цяпер мы жывем пры камунізме. Дарэчы, калі ўжо закранули тэму нацыяналізма, я памятаю, вы яшчэ тут у нас у студыі, калі мы з вами разважалі пра, умоўна кажучы, пра беларускую нацыянальную ідэю, вы такой параўналі з беларускі нацыяналізм з нацыяналізмам белых варон. Так яго назвалі. Вы да гэтага вобразу вяртаецеся і у сваёй гэтай кнізе. Усё ж такі нацыяналізм белых варон, ці не занадта романтычна, ці не занадта прыгожа? Што вы укладаеце? Я укладаю не романтычнасць і не прыгажосць, а праўду гістарычную, таму што мне не вельмі сёння хочацца ўжываць слова нацыяналізм, якое мае значэнне ад цалкам станоўчага да цалкам адмоўнага. І асабліва у Беларусі прапаганда вельмі адмоўна падае гэты тэрмін. Я
укладаю Вялікае княства літоўскае, якое не было нацыянальнай дзяржавай ці протанацыянальнай. Яно было абсалютна мультикультурным, шматмоўным і в гэтым сэнсе абсалютна добрай дзяржавай. Это пасля уже 20-е стагоддзя пачало жорстка дзяліць по нацыянальнай прыкмеце і пайшло-паехала зусім іншая гісторыя. А Вялікае княства літоўскае, наши продкі ў ім пражылі, я просто нагадаю, 500 гадоў. Все гэтыя БССР это дробязь у параўнанні з гэтым масівам, які сфармаваў нас як беларусаў. І таму яны белыя вароны сярод чорных, в сэнсе того стандарту нацыяналізму, да якога мы прывыклі. Это монаэтнічная краіна, монакультурная краіна і так далее. Ну, я параўноўваю з нашими суседнімі краінамі. Тым, як сябе пачуваюцца там та ж Польшча, Літва. Спадар Сергей, і ўсё ж такі, як бы мы там не казалі, гэта пераважна мемуары, кніга мемуараў. Ці не было вам складана так вот выварачваць душу, каб вот усім паказаць, паглядзіце, як там было ў дзяцінстве, паглядзіце гэта, ці гэта ўсё ж такі, можа быць такія не заўсёды до конца праўдзівыя мемуары, а троху такія падрэтушаваныя? Не, там нічого не падрэтушавана. Все, што... Гэта як бы, калі ты пішаш такую кніжку, ты як бы дачыняешся толькі з самім сабой, больш ні з кім. І паміж вами існуе сабой і сабой дамоўленасць і жаданне пазнаць самога сябе. А як ты можаш пазнаць сябе, калі будзеш нешта рэтушаваць? Это ўжо нечыстая работа і як бы і не надта цікава. Вот напісаў. Просто я бы не зусім назваў гэту кніжку мемуарамі. Это хутчэй нейкае падарожжа такое в часе і прасторы. Бо мемуары это нейкая фіксацыя з мэтай хутчэй, каб это прачыталі іншыя і даведаліся. Калі ты пішаш для сябе толькі з мэтай самапазнання, то гэта все ж таки не мемуары. Ну, у прынцыпе, да. Хаця там ёсць вельмі добрыя, шчымлівыя так і ўспаміны і пра сваё дзяцінства, і пра бабулю, і пра сустрэчу і знаёмства з сябрамі, пра майстроўню яе дзейнасць, пра Мінск, пра тыя тусоўкі, пра тыя сэйшыны, ўсяго шмат хапае. Увогуле, я пагаджуся з высновай, якая зроблена вось у такой умоўнай рэцэнзіі на гэтую вашу кнігу. Тут ёсць такі радок. І гэта кніга «Пагружэнне ў акіян беларускасці». Пагружэнне, якое прыносіць агромністую інтэлектуальную і маральную асалоду. Ну вот, спадзяюся, што як мага больш людзей, па-першае, атрымае магчымасць вось да гэтага далучыцца і гэтую вот, калі прыносіць агромністую інтэлектуальную маральную асалоду, то яны вот возьмуць і далучацца і таксама атрымаюць гэтую асалоду. Но, безумоўна, вам жадаю перамогі ў гэтым конкурсе на прэміі Гідройца. Не ведаю, якое там значэнне для вас мае, але у любым выпадку, гэта пэўнае прызнанне, а любому творчаму чалавеку, я думаю, яно не зашкодзіць як мінімум. Дзякуй вялікі, безумоўна, цалкам згодны. І
Жадаю таксама і іншым удзельнікам кароткага спісу перамагчы ў гэтай прэміі. Але мы яшчэ не развітваемся са спадаром Сергеем, тому что, на жаль, не так часто ён далучаецца до нас да эфіру, гэта той чалавек, з якім я хацеў бы, ну, можа быть, пабачыць і пачуць яго погляд на розныя ідэі, падзеі і ўсё, што адбываецца вакол нас. І давайте пакуль што працягнем такую творчую тэму. І спадар Сергей, ўсё ж таки, як вам падаецца вось тая сітуацыя, у якой мы апынуліся, эміграцыя, як яна ўплывае на творчасць, вот на вашу асабіста, ввогуле назіранні, як яна ўплывае на беларускую літаратуру? Ну, я думаю, што вельмі нядрэнна, хоць нельга цяпер літаратуру параўнаць па маштабах яе стварэння з тым, як было да 20-го году, але па плёну, паводле цікавасці, паводле поспеху уплывае, безумоўна. Я маю на ўвазе і тое, што літаратура актыўна перакладаецца, і то, што беларускія літаратары шмат удзельнічаюць у міжнародных кангрэсах, а цяпер і прэміях таксама, і то, што атрымліваюць прызнанне у іншых літаратурах і краінах, найперш это Еўропа, але не толькі. Я думаю, што это вельмі добра. Ну, заўсёды, калі дзесьці вельмі кепска, то дзесьці вельмі добра. Ну, так адбываецца і найчасцей у культуры. Калі церпіць краіна, то культура можа атрымліваць штуршок для больш плённага развіцця. Ну, калі мы ўжо тут закранули тэму уплыву менавіта гэтай эміграцыі на тыя ці іншыя беларускія працэсы, то мне будзе да вас пытанне як да вялікага майстра вялікай ложы Беларусі. А вялікая ложа Беларусі па-за межамі Беларусі здольная дзейнічаць? Вот як яна можа функцыянаваць, ці як выглядае сёння дзейнасць вялікай ложы? Выглядае так, што вялікі майстар ён не з'яўляецца у адрозненне ад прэзідэнта Беларусі пажыццёвай пасадай. І я ўжо не вялікі майстар, а моя пасада лічыць былы вялікі майстар. Вось. А то, што робіць сённяшні вялікі майстар, это як бы ўжо па-за межамі майго гаварэння. Я, калі і ведаю, я не маю права пра гэта казаць. Вот жа ж, як спецслужба нейкая, вот ні слова не даведаешся у гэтых людзей. Ну, добра, спадар Сергей, не буду тут ціснуць і спрабаваць з вас дамагчыся, тым больш, што, ну, былы, хаця, не ведаю, такое адчуванне, што калі пра масонаў гаворыш, што слова былых масонаў не бывае, як кажуць. Масонаў так, майстры бываюць вялікі. Спадар Сергей, як вы ацэньваеце сённяшні стан нашага ўвогуле беларускага грамадства, дыаспары і, можа быць, нават лепей так больш вузей дэмсілам, у якім мы сёння, у якім пункце мы апынуліся, у якім стане, ці здольныя мы працягваць нейкі шлях, ці ўсё ж таки нам трэба, ну, ўжо сказаць, добра, ўсё, займаемся сваім жыццём, а ўся гэтыя змаганні, ўсё, ну, как бы, ну, не склалася. Ну, хтосьці заўсёды займаецца сваім жыццём і пра гэта не думае. Я думаю, такім людзям, можа быць, і някепска жывецца за мяжой, бо ўсё ж таки і як бы грамадскі лад больш павернуты да чалавека. А што да грамадскіх працэсаў, дык я не ведаю, по-моему, все, хто чагосьці прагне, да чагосьці імкнецца,
все гэтым і займаюцца, а хто не мае такой зараджанасці, ну, яны альбо учыняюць там дыскусіі в фейсбуках, або яшчэ дзе, і так яно і цягнецца, і будзе цягнуцца, бо все ж залежыць урэшце ад людзей, ад канкрэтных людзей. У нас ёсць нейкія лідары вот этой дэмакратычнай супольнасці, якія ўвесь час рухаюцца, якія ставяць мэты, якія дасягаюць, як на мой погляд, так працуе той же офіс Ціхановскай. Ну, іншыя арганізацыі я не ведаю, яны асабліва координаційная рада, по-моему, дзе так нічого і не выйшла, і калі там не з'явіцца вот такі незвычайны чалавек, лідар, можа нешта атрымаецца, можа не атрымаецца. Словом, нічого незвычайнага. Все як было. Слухайте, ну такое адчуванне, што зараз вось гэтыя спрэчкі, і не толькі ў межах Фейсбука, але і па-за межамі яго, ну такое адчуванне, што захапілі ўсіх, ужо ўсе супраць ўсіх нешта маюць, пастаянныя прэтэнзіі, пастаянныя скандалы, пастаянныя нейкія канфлікты. Гэта нармальная з'ява? Вот калі паглядзець у гісторыю, вот возьмем, адкрыем там Занзібар, вашу кнігу, і так пролістаем, можна зрабіць выснову, што ну так, в прынцыпе, збольшага было заўсёды у нашай супольнасці, не? Ну, было по-всякому, але калі справа тычылася палітыкі, то бадай што так. У нас і сёння на вельмі добрым, я лічу, узроўні культура, тая ж літаратура, кніжніцтва, кнігавыдавецтва за мяжой. У сферах чыста нацыянальных, а ў сферы палітыкі, ну, так і было. І без нейкіх зменаў на бацькаўшчыне, я думаю, нічога не зменіцца. Самое ідэальнае, адкуль нас прагналі, это сапраўдныя выбары. Вот зараз бы выгнаць это Лукашенко, аб'явіць у Беларусі нормальныя, сапраўдныя, справядлівыя выбары. І ситуация была б, пачала б рухацца, змяняцца палітычная ситуация. Ну, пакуль гэта няма, трэба яшчэ, відаць, нейкі час патрываць. А як вы успрымаеце вось гэтую сітуацыю з перамовамі паміж ЗША і рэжымам? Гэтыя Трампа словы такія прыхільныя ў бок Лукашэнкі, гэта падараваныя запінкі, гэта ўсё астатняе. Гэта сапраўды как бы нас, я не ведаю, нас яшчэ больш аддаляе ад нейкіх зменаў. Гэта легітымізуе рэжым. Вот як вы ўспрымаеце ўсю гэтую сітуацыю? Ні грама не ўспрымаю як легітымізацыю, не ўспрымаю, што нас это аддаляе. Гэта сапраўды сделка. І яна на такім узроўні праходзіць, калі просто глядзяць, якія актывы ў цябе ў руках. Не то, што ты легітымны, што ты там пасадзіў тысячи людзей у турму, што ты рэпрэсіямі займаешься. На это там не надта звяртаюць увагу. Звяртаюць увагу на актывы. Актыў – это захопленыя рукі сілай Беларусь. І трэба зыходзячы з гэтага і адбываюцца перамовы. Я не бачу, я наадварот бачу нейкі больше, можа быць, рух у
боку Украины, бок дапамоги Украине. И раз уже Трамп признает, что Украина может вернуть себе все свои земли, ну, это гучыць досыць гістарычна, гэтыя словы. І ясна, што калі Украина верне сабе все свои гістарычныя землі, то ніякага прэсінгу з боку России не будзе на тую ж Беларусь. Так что, ну, все вельмі кепска, але все это рано ці позна, конечно же, скончится, бо не может такое тягнуться за нами. И оно загнивае, сама цяпер система, и она загнивае в Беларуси, бо сама ўлада, она не ведае, что ей рабіць. И она, адпрэчыўшы Беларусь и белорусов, як там, наверное, кажут, непрацавіты народ. И она цалкам стала на бок России. А вот Коля Лукашенко кажа, что я лечу, что Беларусь повинна объединяться с Россией. И там я читал интервью такой Качановой, что она читает. Она не читает белорусских книг. А як вот можно, будучи там другой секції, особой во владе краины, в принципе, не читать белорусских книг. Это ж праз гэта ты познаешь свой край, своих людей. Не, а кого она читает? Она читает Прилепина, Нижегородского национал-большевика. А следом уже театр белорусской драматургии ставит на сцене Прилепина. Это значит, что вот это русификацийный подых уладов, и он заходит в некий тупик, и он уже и открывается с одного боку, что открыто про это начинают говорить, как там Лицкий некий чиновник сказал, что мое сердце в России. Да есть в России, что ты тут робишь? Это ж у любой краине это был бы наивеликший сором такое заявить. Нет. И они открываются, и они уже дозволяют себе на местах вот это плявузать такую лухту. Тому и чим больше они будут обострять свои вот это русские намеры, тем худшее им прийде, я думаю, конец у Беларуси этому режиму. Ну так, а что казаць, калі вот, ну, верыць расповедам Латушкі, что тая ж самая Петкевич, якая таксама адна з першых асобаў, увогуле яе пачынае трэсці і калбасіць, як кажуць, пры толькі прысловенне там беларускасць, беларушчына і гэтак далей. Всё беларускае выклікае такое у яе стаўленне. Ну і тады на завяршэнне ўсё ж таки, як нам уявім сабе нават, што мы вяртаем сабе тэрыторыю Беларусі, як нам вярнуць беларускасць на гэтую тэрыторыю. Я ізноўку вяртаюся да цытаты з вашай кнігі про тое, што нехта вырашыў павярнуць нашу раку назад, то бок у нікуды. Павярнуў, і беларусы на нейкі час перасталі быць самі сабой. Усяго на пару пакаленняў. Пражылі сваё жыццё не ў сваім рэчышчы і зніклі без следу. Ніхто іх не заўважыў. Сонца іхняе так і не ўстала. І скажаце, ці варта было тую раку павяртаць? А ці там нам наноў давядзецца увесь гэты шлях праходзіць вяртанне сябе да Беларусі і сабе Беларусі, вот пра тое, што вы пішаце, апісваеце ў сваёй кнізе? Ну, тут же справа не ў беларусах, якіх трэба вяртаць, а справа у той вялікай сіле расійскай і рускага міра, якая ўвесь час там
штодзённа, штогадзінна, увальвае морах грошай, часу, людскога рэсурсу, тое, каб не адбылося нічога з беларусаў. Беларусы робяць то, што яны робяць, як у сябе за столом можаш зрабіць, то і робіш. А тут працуе дзяржаўная машына расійская, і вот калі эту машину спыніць, оно все вельмі хуценька вернецца. Так як у нас са школьніцтвам было до прыходу Лукашенко. Трэба згадаць. Былі бунты нейкія, адкуль супрацоўка адукацыя была по-беларуску школьная. І не магло быць ніякіх бунтаў, бо все одно это все сваё. Это ж не навязанное, не чужое, не принесенное, ни одно. Это наша культура, наша мова. Мы наоборот будем ганарыцца тем, что у нас все это не в заняпаде. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі ў эфіры быў былы майстар, вялікі майстар вялікай ложы Беларусі, але дзейсны літаратар, публіцыст і аўтар выдатнай кнігі «Занзібар. Сталенне маладой душы», якая увайшла ў кароткі спіс прэміі імя Ежы Гідройцы за 24 год. Праз колькі тыдняў мы даведаемся вынікі, хто ж стане пераможцам, але ў любым выпадку я віншую Сергея Дубаўца з гэтай кнігай і ўсіх нас віншую таксама з гэтай кнігай. Вельмі раю яе пачытаць, незалежна ад таго, стане яна пераможцай, не стане, яна ўжо стала пераможцай, таму што яна ёсць, і мы маем магчымасць далучыцца да гэтай крыніцы беларушчыны. Так што дзякуй вялікі, спадар Сергей, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Вечна жыве. Дзякуй вялікі.